Припынак. Медицинский центр. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Бульвар. Прыпынак. Бульвар. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Станция Лучоса. Прыпынак. Станция Лучоса. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Роддом. Прыпынак. Роддом. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Улица генерала Маргелова. Прыпынак. Улица генерала Маргелова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Улица воинов-интернационалистов. Прыпынак. Улица воинов-интернационалистов. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Микрорайон Полдень 6. Прыпынак. Микрорайон Полдень 6. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Кинотеатр Бригантина. Прыпынак. Кинотеатр Бригантина. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Микрорайон Полдень 5. Прыпынак. Микрорайон Полдень 5. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Гостиница Лучоса. Прыпынак. Гостиница Лучоса. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Проспект Черняховского. Прыпынак. Проспект Черняховского. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Лучоса. Прыпынак. Лучоса. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Библиотека имя Ленькова. Прыпынак. Библиотека имя Ленькова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Улица Зеленогорская. Прыпынак. Улица Зеленогорская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Гандлёвы центр «Корона». Прыпынак. Гандлёвы центр «Корона». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Жлобинские мосты. Прыпынак. Жлобинские мосты. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Фармацевтычное предприемство Рубикон. Прыпынак. Фармацевтычное предприемство Рубикон. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Открытое акционерное товариство «Витебские диваны». Прыпынак. Открытое акционерное товариство «Витебские диваны». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Центральная клиничная больница. Прыпынак. Центральная клиничная больница. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Теплоэлектроцентраль. Прыпынак. Теплоэлектроцентраль. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Улица 39-й армии. Прыпынак. Улица 39-й армии. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Улица Максима Горкага. Прыпынак. Улица Максима Горкага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Улица 9-я социалистичная. Прыпынак. Улица 9-я социалистичная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Прадпрыемства Витебск-Радштранс. Прыпынак. Прадпрыемства Витебск-Радштранс.